Вітаю, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем зараз абмяркоўваць, ужо можа быць некаму і надакучаны Усебеларускі народны сход. Ажно вот язык не паварочваецца гэта вымаўляць у чарговы раз, але паколькі у нас зараз у студыі не просто намеснік кіраўніка народнага антыкрызіснага ўправлення Артём Брухан, але яшчэ той же самый Артём Брухан, але былы дзяржаўны служачы, чыноўнік, был экс-чыноўнік, можна сказаць. Так вось зараз мы нарэшце атрымаем ад сапраўднага чалавека, які разумее бюрократычную мову, каб ён не нейкія там палітолагі, аналітыкі, а былы чыноўнік пераклаў нам з мовы чынавецкай бюрократычнай на чалавечую, што ж там усё ж таки гучала на гэтым усебеларускім народным сходзе. Прывітанне, Артём. Добрый дзень, Дмітрий. Артём, давайте пачнем, ведаеце з чаго? А ўвогуле гэта ж у прынцыпе не першы сход, ён ужо там ідзе які-то 8 па ліку. Такім чынам вы яшчэ калі былі дзяржаўным службоўцам, как бы засталі у якасці вот сябе дзяржаўнага служачага гэты вот працэс, можа быть нават вылучэння, там падрыхтоўкі усяго чынавецкага апарата да хуткага чарговага сходу усебеларускага народнага. Як это ўспрымаецца чыноўнікамі? Дарэчы, тыя усебеларускія народныя сходы, якія былі да гэтага, яны не тое, каб успрымаліся. Гэта была цалкам зразумелая для ўсіх рэч, шло даручэнне зверху, абіраліся патрэбныя людзі, і яны ехалі. То бок гэта было цалкам зрэжысіраваная гісторыя, і я не скажу пра тое, што хтось там дрэнна да гэтага ставіўся. У сэнсе, што, глядзіце, паехаць у Мінск з рэгіёна аўтобусамі, там хтосьці выпіць чагосьці, ведаеце, пабачыцца з сябрамі. Вось так і ставіліся, але зразумела, тыя, хто там займалі пасады там міністэрскія, там у Мінску, можа нават ім не вельмі і хацелася б на гэты народны сход ісці і сядзець гэта слухаць усё. Але з рэгіёнаў частка чыноўнікаў разглядала гэта, з'ехаць у камандзіроўку. Там, дарэчы, выдаваліся ж удзельнікам сходу нейкія падарункі. Таму, чаму не з'ездзіць вось там ці то гадзіннік, ці то яшчэ штосьці атрымаць. Нармальна, нармалёва, вось з райвыканкаму паехаў чалавек, думаю, добра, чаму не? Мы вось глядзелі так і заўсёды на гэтыя сходы, і такое, што гэта, прыехаў, сядзіш, вот нейкае абы што, нейкае як з'езд ЦК КПСС. Другія, з другого боку, нам яшчэ памятаю, раней казалі, слухайте, вы едете на розныя там канферэнцыі ці семінары па сваім накірунку. Таксама сядзіце там вочы вылупіўшы на гэтых сваіх канферэнцыях, слухаеце там нейкага дакладчыка, а тут Лукашэнку слухаюць. У чым розніца? Вот у чым розніца, раскажыце. Прынцыповая розніца, тому што ўсё ж такі розныя канферэнцыі і розныя кангрэсы, там рознасць падыходаў, меркаванняў, нейкая дыскусія ёсць, ведаеце, выпрацоўваюцца нейкія падыходы, рашэнні і гэтак далей. А што адбываецца на УНС? Выходзіць чалавек і вось прапісаную сваю прамову некалькі гадзін кажа ўсё тое, што ўжо слышалі, нічога новага не было ні дагэтуль на УНСах, ні на гэтым. Я, дарэчы, лічыў, што вось на гэтым УНСе штосьці можа такое цікава адбыцца, таму што давайце ўсё ж такі сыходзіць з таго, што тое, што было дагэтуль, гэта адно. А зараз гэта ж канстытуцыйны орган. Прапісалі ў канстытуцыі, там 4 гады рыхтаваліся, каб гэта быў усебеларускі народны канстытуцыйны сход. І што? Гара нарадзіла мыш. Нічога. Пустэча. Зусім пустэча. Я нават думаю, што вось вы пыталіся, як чыноўнікі паставіліся да гэтага. Я нават думаю, частка з іх ехалі назад у аўтобусах і думалі, на халеру я паехаў. Нават ні планшета не далі, ні гадзіннікаў, нейкі там сумачку далі. Нават дзеля гэтага не трэба было ехаць. Яны не зразумелі. Вось мне падаецца, што сэнса ў гэтым УНСе іх же прапаганда накачвала, падымала ўзровень, што вось будзе такое нешта, вось такое лёсавызначальнае. Яны прыехалі і вось так лупалі вачыма, як вы кажаце, таму што зразумелі, што і ні планшета ім не падарылі, і нічога не даведаліся, і нічога сказана не было. Але чынавенскі рытуал. Ёсць у рытуале такія вось сходы, з'езды, сабранні.
Ну вот пайшоў папрысутнічаў, што нейкі такі сход у аблвыканкаме пасядзеў, ну трэба прысутнічаць, так і тут трэба схадзіў. Ну ведаеце, з паседжання аблвыканкамаў паўгады кампанія па іх прапагандзе не вядзецца і з кожнага гэтага тэлевізара і чагосьці яшчэ гэтага не адбываецца. Таму тут трэба ўсё ж такі глядзець на тое, што падымаўся ўзровень, накалялі сітуацыю, вось градус падымалі, але не адбылося нічога. Вось што цікава. І нават чынавенства, я вось калі Лукашенко казаў у прамове апошнія там словы, што вы пакуль не разумееце гістарычнасць моманту, ўсё вялікае бачыцца там праз некаторы час. Ён нават апраўдваўся, таму што ён глядзеў у вочы, і яны такія: а навошта вось такая падрыхтоўка была, навошта ўсё гэта было, што нічога не адбылося. І нават пасады, якія прэзідыум абралі, намесніка абралі, ну все ж разумеюць, што ніякога номенклатурнага вагі гэтыя людзі не маюць. Вось у чым сэнс. Вось, дарэчы, да, вот патлумачце мяне з пункту гледжання вот, ну я не ведаю, кар'ернай лесвіцы бюрократычнай. Ісці туды, ехаць туды, займаць там нейкія пасады. Гэта што азначае? Не, ну гэта, ведаеце, ўсё ж такі дэлегат УНС, асабліва зараз, гэта ўсё ж такі нейкі там статус падвышае чыноўніка, там ці-то... Ну статус у чым? Яму прэміальныя выплачваюцца, ці што? Номенклатуры, ну то бок ён будзе прыходзіць казаць: я дэлегат ВНС, абраны там ад выканкама, то бок ён можа вырашаць больш нейкіх пытанняў. Усё ж такі ўплыў такіх людзей будзе больш. Але сэнс у іншым. Ну вось прыехалі дэлегаты УНС, потым абралі прэзідыум, канстытуцыйны орган, які прапісаны, там нейкія паўнамоцтвы мае. А там сядзяць людзі, якія, ну, у нынешняй сістэме вагі не маюць. Там, ну, толькі там, я не ведаю, дзеля чаго, дарэчы, пасадзілі 2 губернатараў, там старшынёй аблвыканкама. Астатнія дэпутаты, там ці хтосьці яшчэ, яны ж, ну, не маюць ні палітычнага, ні номенклатурнага веса. І вось у чым сэнс. Вось гэта, я думаю, уразіла ўсіх, што там у гэтым прэзідыуме, там, умоўна кажучы, не Качанова, не Сергіенка, не там нават не ўсе губернатары, да, ці там памочнікі Лукашэнкі па абласцях, ці там міністры, віцэ-прэм'еры і прэм'еры, а цалкам людзі, ну, збоку, так бы мовіць. Вось гэта таксама, дарэчы, цікава, што, то бок, усе думалі: вось, штосьці зараз будзе. Адбылося нічога. Вось у гэтым сэнсе гэтага УНС. Але не трэба казаць пра тое, што гэта, ну, такое вось, як было заўсёды, таму што не, ну, таму што ж прапісалі ў Канстытуцыі, таму што казалі: гэта палітычная трансфармацыя, тут такое адбудзецца. То бок Лукашенко сам чамусьці падвышаў градус, а потым яго рэзка знізіў. Не, ну, Артём, але ўсё ж такі, у чым праявілася гэта зніжэнне? Прапісалі ж паўнамоцтвы, яны зараз маюць права там, што там, аб'яўляць вайну. Ну, які гэта усе беларускім сходам. Вось як вы сабе уяўляеце? Там пачынаецца нейкая сітуацыя, і перш чым аб'яўляць вайну ці пачынаць уступаць у баявыя дзеянні, яны збіраюць вось гэтых 1159 чалавек на аўтобусах, вязуць, яны пакуль прыедуць, ужо вайна скончыцца. Разумееце, гэта ніякі не паўнамоцтвы. Гэта ўсё не прапісана, ну, то бок сабраць такі орган для вырашэння такіх пытанняў, ну, гэта амаль немагчыма. Всё роўна ўсё будзе вырашацца на аператыўным узроўні. Ну, мы бачым, што зараз гэта будзе вырашацца на ўзроўні Лукашэнкі. Некалькі момантаў хацелася б вот просто ну, как бы ваше меркаванне. Першае, калі вылучалі Лукашенку на старшыню прэзідыума, і калі выходзілі, ну, здаецца ж, вот дядькі сур'ёзныя, дарослыя, ну, нібыта вот з адукацыяй і з пэўнай годнасцю чалавечай, здавалася, павінны быць. І там ледзь не слізьмі умываліся: ах ты наш вот адзіны, на каго можна пакласціся, ай толькі пагадзіся, бо мы ж тут усе без цябе ногі працягнем. Гэта як? Это што? Казалі, ну, яны ўспрымаюць гэта нармальна. Это сапраўды нармальна для вот чыноўніка? Ну, глядзіце, сітуацыя палягае на тым, што вось пра трансфармацыю сістэмы, калі казаць, так яна трансфармуецца, рэальна трансфармуецца ў культ асобы. Сталінскія часы. Ну, вось навошта там штосьці выдумляць? Вось кожны выходзіць і нахвальвае Лукашэнку.
Пра годнасць, ну пра якую тут годнасць можна казаць? Ну вось як вы сабе уяўляеце, што вось чалавек у здравым рассудку ён будзе вось казаць такія рэчы, калі на яго там умоўна кажучы глядзіць там краіна, так. Ну то бок гэта ж потым уся прапаганда там па тэлебачанню гэта будуць усё паказваць. Ну канешне няма ніякай годнасці, але калі ты разумееш, что твоя посада, твое продвижение по службе звязано с лояльностью, а не с профессионализмом, не с неким уплывом, ни с чимсь яшчэ, так будешь казаць и не такое, не так и раскарашишься. Давайте, может быть, я ж так разумею, что вы як человек вскормлены системой, отказны, ну не могли ж пропустить ни уважливо, ни прослухать промову Лукашенко. Что вы вот с пункту гледжання, ну вот уявим себе, вот вы уключили у себе тумблер чиновника, вот вы слухаете, что б вы адзначили там? Вось па-першае, вось калі такі чыноўнік, які глядзіць там на вось гэтыя кадравыя там рэчы, ўсё іншае, першае, што бы я адзначыў, гэта тое, што пры галасаванні на старшыню УНС адзін голас быў супраць. Вось у меня есть чамусьці такое унутранае ашчушэнне, што нягледзячы на тое, што Лукашенко казаў, я усюль праставіў, што я за, менавіта ён паставіў голас супраць. Навошта? Каб гэта потым выкарыстаць і кальнуць Качанову. Не, ну слухайте, выкарыстаць можа быць у яго там хворым мазгу, гэта з'яўляецца прыкметай дэмакраты. Не ў гэтым сэнс. Ён гэта выкарыстаў дзеля таго, каб сказаць, хто супраць яго прагаласаваў. Ён ведаў, што ён адзіны гэта зрабіў, але не прызнаўся ў гэтым. Ён акцэнтаваў увагу на тое, што я прагаласаваў за. Ну, схлусіў, як заўжды. Дзеля таго, каб потым, калі скажуць, адзін супраць прагаласаваў, ён менавіта ж акцэнтаваў увагу. Мы не глядзім, але мы фіксуем там ся хі-хі-ха. І он кажа, ну, Наталья Ивановна прагаласавала супраць. Вось як гэта счытваюць чыноўнікі. Вось у нас у камандзе ёсць таксама вельмі дасведчаныя чыноўнікі, якія і асабіста былі знаёмы з гэтым чалавекам. Ён ніколі не жартуе. Гэта не жарт быў. Пад відам жарта ён у номенклатуру і даў сігнал, што Наталья Ивановна дзесьці штосьці перавышае свае, ну, ці то паўнамоцтвы, ці свой уплыў. То бок гэта е, так бы мовіць, ён паспрабаваў даць ёй месседж, што ну, што-то зашмат ты на сябе бярэш. Ты што, супраць мяне? А можа, ты супраць мяне, але не хочаш прызнацца? Ну, то бок, вось гэта так номенклатурай можа быць счытана. Вось. То есть такая как бы прыкмета неблаганадзейнасці, так, лёгкай. Так, што вы вось на яе не стаўце. На яе не стаўце, вось вы думаеце, што яна вам все пытанні вырашыць, што яна там і кадравыя пытанні вырашыць, да мяне зойдзе, але яна можа нават і супраць мяне, можа яе кар'ера пайсці уніз. Вось, каб не было такога цэнтра сілы, ён, так бы мовіць, можа дзесьці адчуў, што яна себе дазваляе больш, чым ён бы хацеў. Вось, таму я лічу вось на гэта я бы звярнуў увагу. Таму што я не ўпэўнены, што сапраўды хтосьці мог прагаласаваць супраць, ну толькі калі з жудаснага перапою там у іншую кропку паставіў, але думаю, ўсё ж такі дрыгнула рука. Так, але ж я думаю, ўсё ж такі сэнс у тым, што ён схлусіў, што ён паставіў супраць, каб потым вось так публічна сказаць, хто супраць. Даць месседж, што вось гэты чалавек. Слухайте, Артём, ну все ж таки вот я, конечно, не разумею, может быть, там як там оно все играется, правила этих бюрократычных гульняў, але, ну, здаецца, ніхто так больш нейкіх таких падхалімскіх выказванняў, ну, апроч, может быть, якого-нибудь Азаронка, не выдаваў у бок Лукашэнкі, колькі менавіта Качанова. Яна там уже так уже яго ўжо аблізвала з усіх бакоў. Ну, таму і аблізвае, таму што яна разумее, што чым больш ты аблізваеш, тым больш ён даверу, але пры першай магчымасці, як кажуць, першае, хто яму глотку перагрызе. Ну, таму што каб быць бліжэй. Вось каб быць бліжэй.
класіка жанра дворцовых пераваротаў, ведаеце. Вось у чым сэнс. Я думаю, што ён гэта таксама зразумеў, то бок даверу яго няма нікому, і вось гэта вся ласлівасць, усе гэтая хлусня такая напускная, ён таксама можа ўжо пачаў разумець, што яны гэта кажуць, каб, ну, так бы мовіць, сабе набраць ачков. Я думаю, што ў гэтым сэнс, таму што ён не верыць нікому, акрамя самога сабе. І вось тут вся гэтая ласлівасць Качанавай, ну, магчыма, нейкі там Церцель ці хтосьці яшчэ нейкую паперку палажыў, што, ну, вось прыглядзіцеся, можа, тое, што яна кажа вам у вочы пры сустрэчах у тэлебачанні, а дзесьці там у іншым месцы іншае штосьці кажа, што ўжо не той ён, як быў раней. Вось Таму гэты месседж у эліты так у паліталагічным сэнсе быў дадзены. Вось цікава, як у іх там логіка працуе. Як я вот гляжу збоку, мне здавалася, вот Качанава гэта апошні чалавек, які можа схаваць умоўна кажучы, у кішэні тую табакерачку, якая у цемечка там Лукашэнку стрэльне. А тут, оказывается, іншае бачанне. Ну, вось чаму? Давайте... Таксама вось у мяне пытанне ўзнікла падчас УНС. А дзе Карпенкоў дзеўся? Вось дзе Карпенкоў? Вось вы ў медыны... Узмацняе ашмянскі узел. Так, кольцо сжимаецца, вось таму і узмацняе. Так, але сэнс у іншым. Ён таксама, памятаеце, Лукашенко на адной з нарадаў сказаў: вось ходзяць тут у нас некаторыя пра вагнераўцаў, кажуць, што вось такія хлопцы, нашы афіцеры таксама добрыя, можа нават лепш. Ідзе Карпенкоў. Вось, але Карпенкоў заўсёды казаў: мы там за прэзідэнтам, мы до конца стаім, мы такія-сякія. Ну і што, ідзе ён? Ну, як дзе? На гэтых, колькі там, 1500, 3 гакам тысяч сілавікоў забяспечвалі іх ахрану і бяспеку. Вот Карпенкоў і кіраваў. Але вось яго не запрасілі, ведаеце? Таму што ён як самы адказны адказваў за абарону. Ну, вось бараніць туалеты адправілі, ведаеце? Ну, вось у чым сэнс. Гэта ж таксама, ён жа кажа: вы мае тут, хто тут, вы моя эліта, да? А вось хто там, яны такое сабе. Вось у чым сэнс. Таму я бы тут казаў, што гэтая логіка, яны ж усе у номенклатуры вельмі моцна зараз усе прарасійскія, усе кажуць: мы за Пуціна, за Расею, таксама усе моцна за Лукашэнку. Все зразумелі правілы гульні. Трэба казаць Лукашэнку тое, што ён хоча чуць. Ён хоча чуць, што ён класны. Вось яны і будуць казаць. Але кожны будзе трымаць у сябе ў галаве, што мне рабіць, калі ці яго не стане. Але што мне выбудоўваць сваю кар'еру. Яны ж все пра сябе думаюць. Вы думаеце, што сапраўды рэальна чыноўнікі думаюць о тым, які вось ён наш вождь, дзеля якога мы жадаем паміраць? Ну, не. Можа, такіх пару і будзе, але большасць все ж людзі. Прагматычныя, дарэчы, пра тое, што мы казалі. Чыноўнікі прагматычныя. Ну вот, затое самы там жыццярадасны такі, які не сумаваў, а такое это самае, як это кажуць, безумие і отвага. Гайдукевич там що бегаў там вот, і так это дзікпікі паўсюль раскідываў свае. Радостно. Вот, наверное, той человек, который загіне в ашмянскім узле за Лукашенку без слов. Ну, магчыма. Я думаю, что так, тому что я разумею, что калі там штосьці адбудзецца з Лукашенком, нават і ён будзе ўжо ніколі нікому не патрэбны. Можа, усіх дастаў гэтымі дзікпікамі сваімі. Артём, але калі нават чыноўнікі разумеюць, што гэты УНС нават у параўнанні з папярэднімі яшчэ больш апусціўся ў сваім значэнні, навошта Лукашэнку было яго ўзначальваць? Ну, тут сэнс насамрэч просты. Для чаго ствараўся УНС? Ось уже вы казалі, многія эксперты, палітолагі там давалі каментары, ну яны адразу сказалі: ну, глядзіце, ўсё ж такі УНС ствараўся для транзіту ўлады. Потым сэнс гэтага адпаў, ён вырашыў, што не, ну які транзіт? Ні на які транзіт я не пойду. І ён паспрабаваў праз вось гэты УНС умацаваць у сваю ўладу. Але каб умацаваць праз УНС сваю ўладу, трэба даць ему больш паўнамоцтваў. А там паўнамоцтваў
паўнамоцтваў амаль ніякіх насамрэч няма рэальных. Там якія-то стратэгічныя дакументы прапісаць там нейкую дактрыну і канцэпцыю нацыянальнай бяспекі. Якая канцэпцыя нацыянальнай бяспекі? Што гэта за дакумент? І чаму яе патрэбна абмяркоўваць сярод вось гэтых усіх людзей? Яны рэальна спрабавалі вось на гэтым пасяджэнні УНС казаць, гэта патрэбна рэальна для таго, каб усе ўсё ведалі. Ну не так гэта працуе. Дзеля гэтага не трэба збіраць 1100 чалавек і каб яны сидзелі вось ківалі. Не, гэта ўсё інакш у бюракратыі працуе. Усе гэта вельмі добра разумеюць. Каб было жаданне, каб усе азнаёміліся, яны бы её спусцілі па гэтую канцэпцыю нацыянальнай бяспекі. Па вертыкалі усе бы азнаёміліся, падпісалі візы, што мы азнаёміліся, так падтрымліваем і гэтак далей. Не трэба было дзеля гэтага цырк эту устраиваць. Таму не, гэта ўсё ж такі пятая нага для сабакі. То бок спачатку быў для транзіту, потым зразумела, што транзіту не будзе, а ў Канстытуцыі ўжо прапісалі, куды дзяваць, што рабіць з гэтым, вот што з гэтым рабіць. Не скажаш ты, што слухайце, мы тут прапісалі, але можа не будзем збірацца. Вось і цяжкія часы, вайна на парозе, гусеницы лязгаюць. Так, ёсць, калі там уже паглыбляцца ў палітычную псіхалогію дыктатараў, магчыма, ён жадаў такі сеанс псіхатэрапіі, сабраць паплечнікаў, распавесці ім так бы ад іх энергію атрымаць, што яны вакол яго глядзяць, ім перадаць гэты зарад бодрасці энергіі, бадзёрасці энергіі, але падаецца, што нават яны не атрымалі ніякага зараду, таму што все ўсё чулі 10 разоў і не зразумелі, чаго прыехалі. Не ён не атрымаў, таму што ёсць такое адчуванне, што вось калі ён казаў, я ж вас не кіну, я ж вас не брошу, я ж за вас до конца, вы ж мае дзеці. А там людзі сядзяць, можа там нейкі Мразалюк там і ківаў вельмі моцна галавой. Але, дарэчы, лічу таксама, што Мразалюк, што Качанова ў гэтым сэнсе, яны проста будуць яму казаць тое, што ён хоча чуць, але рабіць будуць іначай. Але я думаю, што ён таксама адчуў тое, што гэтая номенклатура разумее, што вось зараз ён там старшыня УНС, а што заўтра, праз год, праз два. Гэта ўсё роўна ёсць адчуванне таго, што ён прыхрамывае, ведаеце, вось. І так і будзе. І калі штосьці з ім адбудзецца, хто націсне кнопку, каб прыехала скорая, ці там нейкі лекар. Вось таксама пытанне. Таму я думаю, а чаму старшыня УНС, а хто? Хто можа ўзначаліць усебеларускі народны сход? Яны ж былі, нехта ж узначаліваў. Фармальна хаця бы там, Не, так ён фармальны, ён быў і узначаліваў яго. Не было там старшыні УНС, там не было чалавека вышэй па рангу, па статусу, нават у палітычным сэнсе, што вось ён можа сабраць усіх і самого Лукашенко. Як вы разумееце, можаце сябе ўявіць, што хтосьці вызывае Лукашенко кудысьці, сабірае кудысьці. Не, магчыма. Добра, гэта ўсё зразумела, але апроч вось гэтага намёка адносна Качанавай, калі ўсё ж таки слухаць, паспрабаваць прааналізаваць тую прамову, якую ён там агучыў. Па-першае, я хацеў бы звярнуць вашу увагу на тое, што мы упершыню пачулі ад Лукашэнкі словы пра тое, што па-першае, ён наеўся ўлады, па-другое, што калі яму скажуць народ, то ён расцісне пальцы пасінелыя, пачарнелыя ўжо, і пойдзе. Ён так робіць кожныя 5 год, таму гэта нічога новага. Гэта мы нічога новага не пабачылі і не пабачым. Я думаю, што ён будзе рабіць так заўсёды. Каму гэта? Мы чулі гэта мільён разоў. І ладно там, калі раней ён гэта казаў, выяўленне таго, праяўленне таго, што ад яго, можа быць, хочуць, каб ён гэтыя пальцы расціснуў, не было відавочнага. Але быў 20-й год. Але быў МЗКТ. Але былі гэтыя крыкі «Сыходзь!» І пасля гэтага каму ён гэта расказвае? Яму ўсё роўна. Слухайце, вы рэальна хтосьці думае, што ён слухае народ? Ніколі не слухаў. Калі б ён хацеў слухаць народ, ён бы сышоў. Ясна, што народ не слухае, а гэтыя свае, якія сабраліся, ён гэтым расказвае, а яны гэта ўжо чулі, а яны ўсё бачылі. То есть ён думае, што гэтым сцы ў глаза, то как бы... Так, па-першае, гэта ж яго людзі, лаяльныя яму людзі, ён думае.
что я ж іх прызнашу, яны мне павінны, па-першае, па-другое, ну канешне ён будзе казаць про тое, что ну калі вы скажаце, я ж сыду, але ж ніхто ж не скажа. Вось у чым це, ему трэба наладзіць вось гэтую сувязь за сваёй номенклатурай у тым сэнсе, что ну вось калі вы мае, я ваш, только ему, тому что калі толькі гэтая сувязь разрываецца, адбываецца той самы раскол эліт, про якога ён баіцца больш за ўсё. Больш за ўсё. Он нават і казаў і ў прамове. Ён казаў про тое, што будуць накаты, на вас будуць накаты, будуць там спрабаваць нас раскалоць. Таму што ён разумее, што любыя змены, любая, умоўна кажучы, рэвалюцыя, яна немагчыма без расколу эліт. То бок дзяржапарат, так ці інакш, ён павінен раскалоцца, ён павінен перайсці на бок іншай улады, другой улады, якая сабе аб'явіла ўлады. Ён гэта разумее. Не будзе раскол эліт, не будзе ніякіх зменаў, ніколі. Ён гэта вельмі добра разумее. Ён вывучаў там гісторыю, я думаю, партыі і вельмі добра ведае, як адбылася рэвалюцыя ў Расіі таксама. Таму ён разумее, што былыя там чыноўнікі дзяржапарат нават і царскай Расіі, і там яны ж таксама потым шмат хто з іх служыў і ў бальшавікам, савецкай уладзе. Таму вось раскол эліт, класіка жанра. Таму ён гэта і кажа, што не, будуць накаты, будуць гэта рабіць. І вось гэтую сувязь і робіць, што вось вы мае, я ваш. Таму што не хоча з гэтай сістэмай, з гэтым апаратам распадацца. Але я яшчэ зрабіў увагу на тое, адзначыў, вось што вельмі часта робяць вось меседжы такія неяўныя, вось калі камера, тэлевізор кагосьці абірае, ну вось там падтролілі Тура за тое, што шмат... Ну не толькі Тура, да. Так, што шмат казаў, потым вось... То есть вот это вот кадры, калі там спяшчы Тур, ну, там так. Зіваючыя чыноўнікі, там засыпаючыя цётенькі, вот это ну, вот. Цётенькі гэта ў меншай ступені. Я думаю, што ўсё ж такі вось Тура тут подлавілі. Вось ён там пісаў, не спіце, і вось его таксама яму сказалі, слухай, вельмі шмат кажаш. Что, ну не пакрыўджаны ж чыноўнік стаяў за камерай. Ну, хтось, слухайце, барацьба ўнутры АТН, АНТ, там, як яны там зараз называюцца. Чаму не? Чаму хтосьці, можа, хоча весці гэтую перадачу? Вось. Другое. Вось калі Лукашенко казаў пра не будзе ніякага паглынання. Звярнулі ўвагу, каго выхапіла адразу камера. Па-першае, Грызлова, а потым Мезенцева. І Мезенцев быў у гэтыя секунды бачна, што вельмі знерваваны. Такая псіхалагічная рэакцыя, ён пачаў улыбацца і так з кімсьці перагаворвацца. Не проста так камера выбрала гэтых двух чалавек на момант, калі ён казаў пра не трэба, не будзе ніякага паглынання. Ну, тут зразумела, каму меседж. І гэта таксама меседж вось гэтай номенклатуры, калі потым будуць глядзець, што вось паглынанне маецца на ўвазе пра Расію размова. Тут... А потым ён пачаў сваю там гэтую шарманку пра НАТО, там пра дроны і гэтак далей, але ў гэтым сэнсе гэта ж таксама меседж у эліты, што ага, з Расіі, то бок мы там сябруем, але да нейкай такой кропкі, чырвонай лініі, каб вось гэтае, пра каго мы казалі, розныя там Гігіны, Шпакоўскія, іншыя. Думаю, што і Качанова можа быць у гэтым ліку быць, каб яны таксама разумелі, што ну не трэба. Вось ёсць такі такое вось такі меседж. Таму я думаю, што тут і Карпянкова, і Качанова, і вось ніякага паглынання, і акцэнт на Мезенцеве і Грызлове, мне падаецца, зроблены быў не проста так. Вельмі шмат чаканняў, што ну можа быць наступны 25 год, вот выбары так званыя чарговыя, яны нарэшце ну зменшыць гэтыя вір рэпрэсій, які ідзе. Калі слухаць зараз Лукашенку і вот гэтыя яго словы пагрозы і ў бок з'ехаўшых, і там нават сваякам з'ехаўшых, і пра маёмасць, і пра ўсё астатняе, то вот можна... Это чаму? Дакладней, гэта знак нам, што і пасля 25-го года надзеі спадзявацца няма на што ў гэтым сэнсе?
Ну, я б, дарэчы, так далёка бы не заходзіў. Я бы ўсё ж такі глядзеў на тое, што хай ён дажыве да гэтых выбараў, але так, пакуль ніякага нават маленькага месседжу пра тое, што будзе нейкае паслабленне, лібералізацыя, ну, гэта немагчыма. Я думаю, што калі сістэма ўвайшла ўжо ў такі раж, ну, вельмі складана і нават і ў 25-м годзе будзе расціснуць гэтыя пасінеўшыя, пачарнеўшыя пальцы. І ён жа з кожным годам будзе, мне падаецца, ўсё менш давяраць атачэнню і ўсё больш параноі гэтай лавіць, што ўсе хочуць яго забіць, і свае, і чужыя. І нават тое, што ён казаў, там, што Ціханаўская хоча Латушка і Ціханаўская хочуць знішчыць Беларусь. Я ўпэўнены, што гэтыя, хто там сидзелі, ему не паверылі. Ну, гэта ж нейкая бязглуздзіца. Нават яны разумеюць пры ўсей прапагандзе, якая на іх працуе, што так ніхто не сказаў, што так ніхто не скажа. Гэта глупства, але у яго параноідальным мазгу, ну, вось ему ж трэба неяк казаць, вось нас хацяць забіць, вас хацяць забіць, хочуць знішчыць краіну. Он кажа, ідэя, што яны хацелі знішчыць краіну. Ну, ніхто ж не хацеў знішчыць краіну. Але вось так ён прадае гэты тэзіс. Таму мне падаецца, да 25-го года казаць не трэба пра нейкую там лібералізацыю ці нават спыненне рэпрэсій, а пасля, ну, будзем глядзець, але тут прагназаваць рэальна цяжка. Трэба будзе глядзець, як яшчэ геапалітычны расклад, як там, што ва ўкраіне адбываецца. Але я бы не рабіў прагноз, што так, што будзе ўсё добра, пачнецца спыненне рэпрэсій, пачнуся вызваляць палітвязняў, пакуль ніякіх, нават маленечкіх няма на гэта крокаў. Дарэчы, вось узгадалі Ціханаўскую Латушку. Як счытываюцца вот гэтыя яго, я не ведаю нават як сказаць, калі ён там спрабуе іх неяк пакрыўдзіць вот гэтымі змяншэннямі лахушкі-ціхушкі, вот это, і не адзін раз прычым. Вот як яно чытае, як яно ўспрымаецца вот з чынавенчка, бюрократычнага пункту гледжання? Я думаю, што яму баліць. Ўсё ж такі, нават калі ён успамінаў выбары ў каардынацыйную раду, вельмі цікава там таксама, ён так вельмі цяжка ўздыхнуў. Так. Таму што ён разумее, што нават усе гэтыя людзі, які тут сядзяць, іх ніхто не абіраў, што яны прызначэнцы, што ён іх прызначаў. А ты нават якія нейкія выбары робяць. Яму гэта вельмі баліць, што ёсць нейкая ўсё ж такі палітычная альтэрнатыва. Калі ўсе кажуць, ой, што ваша там гэтыя дэмакратычныя сілы, палітычная альтэрнатыва. І вось ён таксама разумее, што калі пакуль ёсць палітычная альтэрнатыва, не то яму жыцця, не будзе яму жыцця. Таму і кажа пра Латушку і Ціханаўскую. Ведаеце, вось у чым сэнс. Палітычная альтэрнатыва – гэта рызыкі заўсёды, якая б яна не была. А яна ёсць. Вось. Нават і выбары нейкія праводзяць, нават арганізаваліся. Ён жа памятае, як ён прыйшоў да ўлады. Невялікая каманда была. Ведаеце, не было наменклатуры 1000 чалавек. Так ён бачыць і тут, можа быць і невялікая каманда, она зможа прыйсці да ўлады. Таму што альтэрнатыва ёсць. Всё. Яму, конечно, гэта не падабаецца. І вось я думаю, што можа нават ён бы не хацеў іх узгадваць, ведаеце, але ж прырываецца. А чыноўнікі сядзяць і думаюць, ага, значыць, ёсць альтэрнатыва. Хай чуюць, добра, ёсць. Я глядзеў, як как бы спрабаваў асэнсаваць пачутае і ўбачанае на гэтым сходзе украінскі блогер Балаганаў. І яго вельмі здзівіла, ён кажа, ну вот яму ж прыносяць даклады про тое, што адбываецца ў палку Каліноўска, што адбываецца там у каардынацыйнай радзе, якія там выбары, там дзе там Ціханаўская, якія там нейкія там беспілотнікі, там зборы, ўсё гэта ён чытае, і гэта яму цікава, і вот як так вот можа быць, чаму яму прыносяць? А я вот слухаючы гэта, я разумею, там тавогуле чалавек, как бы з іншай краіны, але шмат хто і з нас не ведае. А некалі даўно гэта не адзін раз расказваў сённяшні палітвязень Александр Фядута, які быў побач з Лукашэнкам на самым пачатку у 94-м годзе, і які сказаў, вот 94-й год, вот Лукашенко стаў прэзідэнтам, малады чалавек, прэзідэнт, абраны на дэмакратычных выбарах усе агульным галасаваннем, і у краіне, дзе самая складаная сітуацыя гэта эканоміка.
трэба рабіць эканоміку, а раніцу ён пачынае не з дакументаў, не з тых зводак, якія яму даслалі з Міністэрства эканомікі, з Нацбанка, там з прамысловасці, там яшчэ што-нибудь, а менавіта КДБ, Мінабароны, спецслужбы і ўсё такое. Гэта было ад самага пачатку, гэта шыза ў яго ў галаве. Але вот я да чаго это ўсё расказваю. Вот не дадакучылі яшчэ чыноўнікам вот этой пастаянныя росказні пра ворагі вакол, что вот зараз сжимаются гэтыя, там Ашмянскі узел, там Кобрынскі раён, там яшчэ нешта, вот вакол ворагі, толькі вот вайна. Можа і надакучылі, а што яны могуць зрабіць? Ну, можа і надакучылі, але што ж зробіш? Ну, можа яны ўжо самі таксама вераць, вот так ім убіў, усе ж расказваюць, што ў яго такая харызма, што ён там що дакажа, перавербуе. Я думаю, што нейкія вераць, я думаю, што нейкая частка тых, хто прысутнічалі, яны рэальна жывуць у свеце, дзе там кожнага дня дроны з Літвы спрабуюць бамбіць Кобрынскі райвыканкам. Ну, можа быць, і сапраўды жывуць у свеце, дзе хочуць захапіць. Я, дарэчы, вось думаў, што там у Кобрыне можа захапіць? Можа, яны хацелі музей Суворова захапіць? Дарэчы, а кобрынскім чыноўнікам райвыканкама зараз павінны нейкія ж, я не ведаю, там можа быць дадатковыя нейкія аплаты там за небяспеку. Можа, ўжо ёсць, можа выплачваць, але мы не ведаем. Ну, вайсковыя там. Так. Не, ну можа, ім выдалі гэтую форму, аўтаматы там нейкія. Вінтоўкі Мосіна. Так, ну, не, я думаю, што яны будуць нейкія там навучанні зноў праводзіць. Ну, так. 3 рублі даплаціць за стрэс. Ну, такім чынам атрымліваецца, што такога вот сапраўды нечага знакавага і цікавага вы так і не пачулі. Нягледзячы на тое, што столькі прамоў было, столькі выказванняў, столькі вот, нібыта рэзкіх целарухаў. Так, все выказванні ўжо, ўсё было галоўнае ў гэтым усім, што нічога новага сказана не было. Нічога новага. Навошта тады рабіць гэты быў орган канстытуцыйным, каб не сказаць нічога новага, не прызначыць ніякіх уплывовых асоб, не прыняць ніякіх рэальных рашэнняў. А потым апраўдвацца пра тое, што я ж вас сабраў, каб вось вы мае паказаць. Бессэнсоўная, цалкам бессэнсоўная сустрэча, і ён гэта таксама вельмі добра разумеў. Выкарыстаў там патроліць гэтую Качанаву, выкарыстаў там Расіі мэсэдж даць. Гэта вельмі слаба. Нават не сказаў, што ідзе на выбары. Слухайце, можа быць, яму-то не хапала вось гэтых хваляў усенароднай любові, а тут ён яе атрымаў. Сабраліся, як ён сам горда сказаў, усе лукашысты тут сабраліся. Ворагаў тут няма. Вот, і яны яму там вот так вот просто вот зацылоўвалі віртуальна яго. Калі гэта разглядаць як такі сеанс псіхатэрапіі, калі ты прыходзіш у атачэнне, дзе ўсе цябе любяць і кажуць табе прыемныя словы, можа быць, гэта ўжо, дарэчы, размова пра годнасць людзей. Калі людзям прыемна ўдзельнічаць у такім сеансе псіхатэрапіі для аднаго чалавека, я не ведаю. Мне бы так не хацелася б. А ці дарэчы, ці ёсць у іх выбар? Ёсць, але не робяць. Ездзяць, годнасць здаюць, сумленне здаюць. Кажуць тое, што падабаецца чалавеку. Прагматычна. Я дарэчы, ўсё роўна вернусь да гэтай тэзы, што яны же першыя, хто потым будуць сказаць, я быў адзін і той, хто галасаваў супраць. Усе. Можа, нават Качанава першая пабяжыць і будзе казаць, так, я супраць прагаласаваў. Ён же сказаў. Так, таму ўсё можа быць. Будь той, хто адзін не страляў. Вось, Артём, мы тут з вами сядзім плявузгаем, вельмі а можа быць, яны-то там сапраўды, вось гэта ўсё ад шчырага сэрца. І не толькі прыехалі, не толькі такія укладкі сабе прыўкрасныя рабілі, не толькі шылі адмысловыя піжмакі с атлівам і сукенкі набывалі. Але ж людзі, паглядзіце, вот фотаздымкі ж не брэшуць, людзі сядзяць в бібліятэцы, на прадпрыемствах, глядзяць у тэлевізор, там Лукашенко, і яны так уважліва, больш за тое, паехалі дэлегаты на аўтобусах, людзі выйшлі на масты вот праз этую аўтабан і сцяжкамі услед, там напутствие даюць, каб добрай дарогі, везіце наш мэсэдж таварышу Лукашэначку ў Мінск.
Можа так яно там сапраўды, а мы тут вот толькі агаворваем і ачарняем. Ну, конечно. Ну, я просто ведаю, як гэта ўсё робіцца. Гэта ж зразумела. БРСМ, Беларускі саюз жанчын, можа яшчэ прафсаюзы прадзяржаўныя, якія ну там по 10-20 чалавек сабралі і сказалі вось зрабіце так. Ну гэта адміністрацыйны ресурс. Ну калі у цябе ёсць адміністрацыйны ресурс, ты гэта ну зробіш гэтую карцінку. Ну прыйшло на нейкія прадпрыемствы напісалі ліст. Вось забяспечыць праслухоўванне УНС. Ну гэта адміністрацыйны ресурс. Я тут нават нечага казаць. Таму што ну давайте вось усе кажуць, давайте не вяртацца до 20-го года. Я прапаную, давайте на хвілінку вернемся зноў. Ну вось бачна ж было, дзе ёсць адміністрацыйны ресурс, дзе няма. Вось зараз прыбяры гэты адміністрацыйны ресурс, куды гэтыя ўсе людзі денуцца. Усё ніхто не пойдзе, ніхто іх гэтага рабіць не будзе. Таму гэта вось зразумела, што людзям гэта не патрэбна ўсё, не цікава гэта ўсё людзям. І вось гэты палітычны акт, які ён рабіў і нават рыхтаваўся да гэтай кампаніі, як да прэзідэнцкай, ну для мяне вельмі такое вялікае пытанне, навошта ездзіць по цэлевым аўдыторыям, распавядаць пра тое, што каб яго ж прызначаныя людзі яго абралі старшынёй УНС. Ну, шчыра кажу, я вось так бы, ну, можна па-рознаму глядзець, там, як палітычныя аналітыкі, што яму трэба гэтую ўладу ўмацаваць, ну, не атрымаў ён галоўнай сваёй мэты. Няма адчування таго, што ён яе ўмацаваў, а наадварот. Гэта яго словы пра тое, што давіць на актывістаў іх родных, гэта таксама пра тое, што не ўмацаваў ён уладу. Калі ты пагражаеш камусь, ты бачыш у кімсьці рызыку. А калі ты пагражаеш нават яшчэ блізкім людзям кагосьці, у кім ты бачыш рызыку, гэта не паказвае моц. Гэта не моц. Вось у чым сэнс. Ну, то бок, так, яму падаецца, што пакуль мацаваў. Але бачанне будучыні, што будзе заўтра, паслязаўтра, ладно, не заўтра, паслязаўтра, няма. Не, ну, ён, а можа ён перакананы, што умацаваў, што канчаткова ўсіх загнаў, як ён любіць казаць, пад плінтус. Да, там засталіся пад плінтусам там 1,5 нейкіх там ворага партызана, але это ўжо не страшна, але помста. Вот отпомсціць. Все ж кажуць, што ён помстлівы чалавек. Можа б толькі гэта. Вот все, ён перакананы ў сваёй перамозе, а вот помстлівасць. Ну, магчыма, але перакананы ў сваёй перамозе не ездзіць паўгады перад тым, як сабраць сваіх паплечнікаў і распавядае, які ён добры чалавек, які ён класны і як ён Беларусь у космас адправіў. Калі ў цябе ёсць падтрымка народная, табе не патрэбна ездзіць да гэтых людзей і пераконваць іх, што у цябе ёсць падтрымка. Гэта гучыць вельмі странна. Таму я ўсё ж такі лічу, што няма ўпэўненасці. Вось гэта псіхалагічная траўма, што беларускі народ яго не любіць, яна не дае яму супакою. Ён спрабуе сабе пераканаць, што яго народ любіць. Ну так, яго вось гэтыя 1000 чалавек можа любяць, і то крывадушна. Ну і на завяршэнне вы азначылі той момант, што не прагучалі падчас гэтага сходу словы пра «я іду на выбары». Там удзельнічаю ў кампаніі ці яшчэ што-небудзь. Так. Гэта сапраўды нешта азначае ці ўсё ж такі, ну, час ёсць? Не, час ёсць. Я, дарэчы, просто как бы такую канспіралагічную версію выдвигаў, што ён можа сказаць на ўсебеларускім народным сходзе, што ён ідзе на выбары і нават дзесьці раней, там не ў 25-м годзе, а ў 24-м. Ну, для мяне гэта выглядала бы лагічна, дзеля чаго ўвесь этот хурал і збіраўся. Тады окей, тады ёсць как бы сэнс паказаць, што ты моцны, што вакол цябе адзінства, і ты гатовы ісці на выбары вось у любы час і гэтак далей. Ну, але гэта была так бы, ну, логіка, але логікі няма. Гра нарадзіла мыш, вось, ён нават гэтага не сказаў. Чаму не хоча раней? Ну, магчыма. То бок, ўсё ж такі вырашыў пацягнуць час, сказаць у іншы. Ці будзе такая нагода? Ну, вось не ведаю. Ну, дзесьці якую зробіць нагоду, зразумела. Прыедзе на прадпрыемства іх некая даярка, скажа, вось, мы хотим. Может... Раптам подумалася, Александр Григорович, а не собираетесь ли вы? Так, ну что, да нават не так будзе. Будзе так, что мы хотим, каб вы пайшлі. Толькі тут прасіць будуць, на коленях поўзаць будуць, каб ён пайшоў. Іначай же ж нічога. Мы тут задумаліся пра будучыню і страшна стала. Да, але ён сказаў, што, ну, вы бачыце, няма чалавека, якому краіну перадаць, які будзе такі моцны, як я. Ну, а Качанова і та прагаласавала супраць. Вось, такі вось
сябра да? Ну то зразумела што ў гэтым сэнсе у яго ёсць дастаткова добрае разуменне што ён хоча ісці на выбары але пакуль не надышоў зручны час каб сказаць пра гэта вось я шчыра кажу я рэальна думаў што ён скажа на гэтым зборшчы але нават гэтага не зрабіў. Вось такі сапраўды экспертны аналіз дзеяння таго, якое адбывалася цягам 2 дзён у Мінску, мы атрымалі ад намесніка кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, былога дэлегата Коаардынацыйнай рады і удзельніка спісу да удзелу у Коаардынацыйнай рады 3.0, спіс Латушки і руху за свабоду, калі не памыляюся. От бачыце, спісы яшчэ не былі апублічаны, а я ўжо інтуітыўна просто ведаю, дзе можа быць. Таксама такі нюх, можна сказаць, ёсць. Але ўжо пачалася агітацыя, можна казаць, у яком ты спісе, таму я не парушаю ніякіх... Не парушаючы, дарэчы, на завяршэнне, не думаеце, што вот зараз дэмсілы са сваімі выбараў Коаардынацыйную раду апраставалосіцца, як кажуць, яшчэ больш, чым Лукашенко са сваім УНС? У якім сэнсе? Людзі не пойдуць галасаваць, цікавасці не будзе, перасварацца паміж сабой усе, хто толькі можна. Мала ли можна тут чаго яшчэ прыдумаць? Ведаеце, як вы сказалі, апраставалосіцца больш, чым за УНС немагчыма. Таму ўсё будзе добра. Прыйдуць людзі, палітычная альтэрнатыва ёсць, і гэта ўжо важна. Таму трэба ісці на выбары. Заклікаю, дарэчы, усіх ісці галасаваць. Выдатная наша прыхільніца Александра Григоровича у комментарах Елена Протасова, он сказал, если ему скажут, он на выборы пойдет. Ну, конечно. Можно сказать, вот народ загадае, Артём же в принципе спрагназаваў, як яно сапраўды будзе. Вот якая-нибудь даярка так вот и попросіць. Космонавтка. Да, космонавтка какая-нибудь, ці Шаўцоў у чарговы раз праявіць сваю дальнабачнасць і са слязьмі на вачах доктарскіх сваіх прыйдзе і попросіцца. Дякую вялікі. Артём Брухан, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце, подписывайтесь, сачыце за выбарчай кампаніяй у Коаардынацыйную раду, а мы будем запрашаць удзельнікаў розных спісаў, якія сабраліся стаць дэлегатамі КР 3.0 у сваю студыю і працягнем гэтую размову. Дякую, Артём. До сустрэчы.